Александр – лідар гурта IQ48. У яго творчы ўздым, слухачоў становіцца больш. Інтэрнэт дазваляе людзям запампоўваць новыя песні без перашкодаў. Так ва ўсёй незалежнай музычнай індустрыі, якая імкліва развіваецца дзякуючы інтэрнэту. Зараз займаемся рэаніміраваннем нашага сайту, які там некалькі год не працаваў. Ну, яшчэ ёсць наша суполка ў факбуку, таксама ў кантакце, але я там ужо даўно не лажу. Ну, там выкидываем некие песни, некие ссылки, где можно спампаваць наши треки, альбомы. Хаця пакупнікоў у такіх крамах стала меней, аўдыторыя музыкаў павялічылася. Цяпер большасць людзей запампоўвае трекі з інтэрнэту. У мінулым годзе у беларускай музыцы адбыўся сапраўдны бум. Незалежныя гурты запісалі каля 60 альбомаў. Гэта на 30% больш, чым у пазамінулым годзе. Александр – незалежны музычны прадусер. Ён наймае офіс у самым цэнтры горада. 5 гадоў таму ён прадусаваў адзін гурт. Сёння ён працуе з 13 вядомымі гуртамі, сапраўднымі зоркамі беларускай незалежнай сцэны. Белорусские музыканты сейчас зарабатывают исключительно гастролями, в основном гастролями за рубежом. Все группы, которыми мы занимаемся, активно ездят в Европу, в Россию, на Украину, где клубная жизнь активна и приносит достаточно неплохие доходы. Насуперак таму, што ў Беларусі праходзіць мала канцэртаў і дыскі не прадаюцца, незалежная музыка актыўна развіваецца. Упершыню гурты пачалі зарабляць у інтэрнэце і на гастролях за мяжой. Колькасць беларускай незалежнай музыкі імкліва павялічваецца.